А давай про бегемота поговорим ці про кита. А може про барана? Сьогодні і яго дзень таксама. Добрага ранку, сябры! Прывітанне! Рады вітаць вас у нашым дабраранку. А мы тут про незвычайнае свята сённяшняга дня чытаем. Такі насычаны дзень, столькі розных святаў адзначаецца ў свеце. Вось і вырашаем, пра якое з іх нам падрабязней даведацца. Усім салюта, вось і я. Прывітанне, Кася. А чаму ў цябе такі незвычайны выгляд? Для справы. Потым усё зразумееце. А у вас ледзянцы круглыя ёсць? Круглая? Няма. Наогул пачынаць раніцу з салодкага не вельмі карысна. Сёння можна. О, вы, гляджу, пра незвычайныя святы чытаеце, ага. Ну так, думаем, якое з іх выбраць. Двойка. Што? Калі б я была вашай настаўніцай, вы б у мяне па двойцы атрымалі. Чаму? Бо зусім да сённяшняй праграмы не падрыхтаваліся. Калі б вы пачалі чытаць пра святы учора вечарам, як я, дык дайшлі б да месца, дзе гаворыцца, што сёння адзначаюць яшчэ і свята круглых ледзянцоў. Дык вось пры чым тут ледзянцы. А чаму ты так незвычайна апранулася, Кася? Для настрою! Лічыце, што перад вамі не Кася, а Джина Касіяпеўна вас. Хто? Ой, не могу. Кася Джин. А вы не смейцеся! Вы скажите, начаруй нам ледянцов, ну скажите. Нашаруй нам ледянцов. Будуть вам ледянцы. Абра-кадабра. Ну і дзе? Няма. Як няма? На кухні чароўным способам з'явіліся. Я зараз за імі зганяю, а вы пакуль пачынаеце з гледачамі мультфільм глядзець. Ой, такая смешная. Увага! У дзень круглых ледянцоў частуйцеся, калі ласка. Дзякуй, наша Джина Касіяпеўна. А можа, да цукерак вы нам яшчэ і гарбату начаруеце у прыгожых кубачках? Такіх, як на малюнках нашых гледачоў. Ну, магу. Абра-кадабра. Ну і дзе? Зноў на кухні з'явіліся. Так, усё, што датычыцца ежы, павінна на кухні з'яўляцца. Я зараз прынясу. Давайте, Джина Касіяпеўна, а мы пакуль пагаворым пра кубачкі. Ага. Справа ў тым, сябры, што сёння мы ўспамінаем разважалку хлопчыка Мішы, якая гучала вось так. Без этого предмета вам будет очень тяжело пить чай, какао и другие напитки. І вы, безумоўна, здагадаліся, што Міша расказваў нам пра вельмі карысную рэч – кубачак. Вось паглядзіце, якія малюнкі адказы на гэтую разважалку даслалі нам нашы гледачы. Кубачак у Вікі Жаўнеравай з Гомеля вельмі святочна выглядае. І абрус на стале ў тон кубачка. Малайчына, Віка. А вось з якіх прыгожых кубачкаў п'юць гарбату Віталіна і Паліна Каваленя з горада Калінкавічы Гомельскай вобласці. Упэўнена, што ў такіх кубачках і гарбата болей смачная. А мне яшчэ кубачак Назара Дубко з Віцебска вельмі спадабаўся. Ого, кубачак танкіста. А ведаеш, чаму Назар намаляваў менавіта такі кубачак? Чаму? Бо яго прадзед ваяваў на танку Т-34, а дзед служыў у танкавых войсках. Аб гэтым Назар напісаў у сваём лісце. Так, малайчына, Назар. Можа, калі вырасцеш, таксама танкістам станеш. І мы ўпэўнены, што твои родныя будуць табой ганарыцца. І яшчэ мы б хацелі прачытаць ліст і паказаць малюнак Арынкі Церахавай. Яна піша, што дзякуючы нашаму дабраранку беларускую мову ведае лепш за ўсіх у класе. Во як! Мы рады, што і ў вывучэнні мовы мы вам дапамагаем, сябры. І нагадваем, што ўсе дзяўчынкі і хлопчыкі, малюнкі якіх мы сёння паказалі, атрымаюць ад нас і часопісу «Умняша» невялікія прызы. Эу, дапамажыце! Ой, наш сённяшні джин прачнуўся. О, а вы что, подумали, что я заснула? Ну, тебе так доўга не было. Мы ўжо паспелі і малюнкі гледачоў на разважалку пра кубачак паказаць, і лісты іх прачытаць. Просто я кубочки на
зачаровала, а вось гарбату сама заварвала. Смачна атрымалася, паспытайце. Дякую, наша Джина Касіяпіўна. Прапаную зараз гарбату з цукеркамі папіць і мультфільм паглядзець. О, я вам яго зараз начарую. Абра-кадабра. Кася, ти ўжо не Джина Касіяпіўна? Ну так, хопіць вас забаўляць. Зараз надышла ваша чарга. А што ты хочаш? Раскажыце мне пра розныя цікавыя гульні, у якія дзеці на нашай планеце гуляюць. А што, сапраўды цікава? Цікавыя гульні свету. Знайшла? О, читайце хутчэй. Так, любімая гульня дзяцей Аўстраліі – кіданне бумеранга. Гэта як? Пачнём з таго, ці ведаеце вы, што такое бумеранг? А, я ведаю. Гэта такая загнутая штука, калі яе кідаеш, яна заўсёды вяртаецца. Вось. Зараз гэта проста цацка ці спартыўная прылада. Ага. А раней аўстралійскія абарыгены хадзілі з бумерангамі на паляванне. О, А вось наконт таго, што бумерангі заўсёды вяртаюцца, тут я з табою не згодная. Дзеці Аўстраліі нават вучацца ў спецыяльных школах, каб правільна кідаць бумерангі. ого! І я хочу гэтаму навучыцца. Тады табе ў Аўстралію. А я хачу ў Кітай з'ездзіць. У якую гульню гуляюць там? Зараз Ну, глядзі. паглядзім. Кітайскія дзеці вельмі любяць гульню, якая называецца «Злаві за хвост смока». А, якая смешная назва! А як у яе гуляюць? Правілы даволі простыя. Дзеткі становяцца адзін за адным. Першы галава дракона, а апошні ягоны хвост. Галава спрабуе злавіць хвост, а той уцякае. Мусіць весела. А калі зловіць, гульня пачынаецца нанова. Правільна, Палінка. А вось украінскія дзеці любяць гуляць у колер. І што гэта за гульня? Запамінайце, гульцы становяцца ў круг, Круг. у цэнтры якога вядучы. Вядучы. Ён заплюшчвае вочы і называе любы колер. Напрыклад, я вядучая. І я называю жоўты колер. А гульцы што робяць? А яны шукаюць на сваёй адзежы гэты колер і дакранаюцца да яго. А калі ў маёй вопратцы няма такога колеру, што тады рабіць? Бегчы з усіх лап ад вядучага. А калі дагоніць? Тады вядучым становіцца той, каго дагналі. Так, Леся? Правільна. Ой, здоровская гульня. Сёння пасля заняткаў у яе абавязкова пагуляем. Я на сябе столькі рознакаляровай адзежы апрану. А зараз час глядзець мультфільм. Глядзім! О, я б таксама хацела мець сяброў турбазаўраў. З імі можна нічога не баяцца. У любое падарожжа адправіцца. Бо калі што здарыцца, заўсёды дапамогуць. Ну так, Мы з Палінкай таксама табе дапаможам. Ці ты сумняваешся? вядома не. Вы мае лепшыя сябры. Як і Таня, Аліса, Максім, Патап, Грыша і яшчэ усе былыя вядучыя дабраранка. Я, шчыра кажучы, па Маргошы, Вані, Вары, Біяці і Ілюшы сумую. Як там яны? А давайте як-небудзь з імі онлайн-канферэнцыю наладзім. О, суперовская ідэя, Палінка! І нашы гледачы, думаю, таксама будуць рады з усімі пабачыцца. Тады я зараз паведамленне дасылаць пачну, а вы яшчэ адзін мультфільм паглядзіце. Добра, добра. Ну вось і ўсё на сёння. Наперадзе новы дзень, сябры. Няхай ён будзе яркім і насычаным. А яшчэ светлым і радасным. І мы сустракаемся, як заўсёды зранку. У нашым дабраранку! Будзе, як заўсёды, цікава і весела. Слава Касі!